Песня конца 16-го, але пра падзеі сярэдзіны 14-го стагоддзя. Калісьці пры князі Альгерду, каб супрацьстаяць тэўтонскаму ордэну, на мяжы паміж вялікім княствам літоўскім і тэўтонскім ордэнам быў пабудаваны вялізны замак на рэчцы Пуня, альбо Пулен, рэчка. І так жа і называўся гэты замак, у адных летапісах Пулен, другім Пуня. Ім кіраваў князь, імя которага мы не ведаем па іншых звестках. Яго імя Маргер. І унікальная была велізарная, без прэцэдэнта, велізарная гарнізон в гэтым замку. 2000 літвінскіх ваяроў. Яны павінны былі не даваць немцам хадзіць у паходы на княства літоўскае. Вакол былі расселеныя мірныя жыхары, яны ведалі, што яны едуць жыць на мяжу, і таму з іх не браліся падаткі. Немцы вырашылі знесці гэты замак і захапіць в палон. Гэта была тактыка. Немцы бралі в палон з вялікага княства літоўскага людзей, анімечвалі, і потым многія з гэтых хлопчыкаў падрасталі і хадзілі в паходы ўжо як тэўтонскія рыцары на вялікага княства літоўскае. І вось, калі князь Маргер, адбіваючы сёмую атаку немцам, калі ўжо былі праломлены некалькі сценаў катапультамі і таранамі, убачыў, што сіл не хапае абараніць замак, а в замак збегліся все мірныя жыхары. І ён вырашыў, каб нічога не засталася, не дасталася немцам. Яны знеслі в двор замка весь скарб, падпалілі яго і вырашылі перабіць і все мірнае жыхарства, і адзін другога, хто заставаўся в жывых. Нам часам кажуць, што это праява слабасці. На нашу думку, это праява, наадварот, мужнасці, каб ніхто не трапіў у палон. Вашай увазе песня «Штурм замка Пулен». Часами крыжаносцаў атрату варваў, замак Пулен стальнымі кляшчамі у аблогу смяротную узяў. На чорных крыжах лютасці жах людзі ў замак імкліва бягуць. Старых і малых дзетак усіх у фартэцыю маці нясуць.
Стали притомным нікога, немцы ў кулін зайшлі нежывы, не чакалі захопу такога, замак мёртвы стаяў назаўжды. Литвины страны век, як страшный грех, не прымалі рабов низкий лёс. Каб ганьбы не мець, у гонары свет, без сумніваў, пакут і без слёз.